Прывітанне, сябры! У жывым эфіру Белсату перадача «Двубой». З вами яе вядоўца Віталь Саканкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі. Ці будзе гэты тэрмін апошнім для Александра Лукашэнкі? Удзельнікі «Двубою» маюць розныя адказы на гэтае пытанне. Сёння гэта палітолог Павел Усаў. Прывітанне. Добрый дзень. І заснавальнік Белого легіёну, кіраўнік паспалітага рушэння Сергей Бульба. Добрый вечер. Добрый вечер. Вітаю. Што ж, давайте адразу і пачнем дыскусію па гэтай вострай тэме. Павел, вы даволі паслядоўна адстойваеце думку, што ні пры якіх умовах Лукашенка добраахвотна не пакіне пасаду вось цяперашняго фактычнага кіраўніка Беларусі. А ці не можа быць так, што в гэтых аргументах вы занадта абапіраецеся на всім вядомую спецыфіку асабістых якасцяў Лукашэнкі, але не ўлічваеце нейкія абставіны, якія ёсць альбо могуць узнікнуць. То бок вы не думаеце, што можа так скласціся сітуацыя ўнутры Беларусі за яе межамі, што пры которой ён проста вымушаны будзе сысці, не гледзячы на все свае асаблівасці характару? Ну, такія сітуацыі могуць узнікнуць, але мы не ведаем, як, у якім фармаце яны ўзнікнуць. Уся гісторыя амаль усіх дыктатур, якія існавалі ў 20-м годзе, сведчыць пра адно, што дыктатары па сваёй волі ніколі не сыходзяць. Альбо адбываюцца нейкія сур'ёзныя падзеі ўнутры краіны. У Беларусі яны адбыліся ў 20-м годзе, тым не менш Лукашенка не ўцёк, а бегаў з аўтаматам і бараніў сваю ўладу, шукаў апоры ў Расіі, выкарыстоўваў усе інструменты дзеля таго, каб пры ўладзе застацца. Дык вось, увесь ягоны характар, ягоныя паводзіны сведчаць пра тое, што ён не сыдзе з пасады прэзідэнта ні у перыяд наступнай пяцігодкі, ні пасля, калі яму фізычны стан ягонага здароўя будзе гэта дазваляць. Што тычыцца нейкіх момантаў X, чорных лебедзяў, то, канешне, іх можа быць шмат. Можа і метэарыт упасці, можа і атамная станцыя ўзарвацца, могуць і украінскія танкі ўвайсці у Менску, Беларусь. Усё, што можа стацца, можам розныя сцэнары апісваць, але мы сыходзім з той сітуацыі, у якой мы сёння знаходзімся. Шмат хто казаў, што на выбары Лукашенка не пойдзе на гэта, што ён ужо ўсё стаміўся, што яму ўжо няма шанец, будзе шукаць магчымасці там ператрансфармаваць механізмы прыняцця рашэння і кантролю. Тым не менш, паглядзіце, вось праз тыдзень, праз некалькі дзён будуць выбары і ўсё. Все-таки вымушаны трошки адрэагаваць, можа быць, наконт вашай такой заявы, што дыктатары ніколі не сыходзілі. Возьмем хаця постсавецкую прастору, умоўна, Аліеў, свайго сына, Назарбаеў, той транзіт, который не вельмі ціт, Піначет, который фактычна сам сышоў. Не прымушалі абставіны. Абставіны прымушалі, калі мы кажам пра Піначета, адбыўся рэферэндум. Рэферэндум, который ён арганізаваў. Ён арганізаваў. Мог бы далей кіраваць. Ён хацеў далей кіраваць, але ягонае атачэнне вайсковае сказала не. Это першы момант. Другой момант, Вашынгтон сказаў не. Калі б Масква... І самыя абставіны, пра які мы гаворым. Калі мы кажам пра Гейдара Аліева, ён сышоў, бо ў яго было некалькі інфарктаў, ён ужо не мог кіраваць і ўжо падрыхтаваў свайго сына. Калі мы кажам пра Назарбаева, Назарбаев фізычна ўжо не мог выконваць абавязкі, вымушаны быў стварыць нейкую формулу транзіта, пра якім ён захоўваў уладу, ён стаў кіраўніком Рады бяспекі, але стан ягонага здароўя быў настолькі слабы, што атачэнне вырашыла арганізаваць маленькі дзяржаўны пераварот, што скончылася, чым скончылася, мы ведаем, 22 год. Таму тут гэтыя сцэнары, якія вы прыгадалі, яны могуць спрацаваць, калі на, скажам, азербайджанскі, у выніку, калі у Лукашенка стан здароўя будзе вельмі кепскі, ён не паспее падрыхтаваць. Гэта ўжо сапраўды дыскусійна, ці настолькі ўжо стан здароўя яго кепскі, што ўжо гэта пакуль не. Ён не падае ў обмарак, яго не выносяць. Будем спадзявацца на лепшае, кажуць беларусы. Сергей, у вас іншае меркаванне, вы лічыце, што пэўныя працэсы могуць пайсці, як вы іх бачыце? Пэўныя працэсы, яны ўжо ідуць, яны раней ішлі. Наколькі я ведаю, у прынцыпе, адной з кандыдатураў, якую Лукашенка падбіраў у якасці свайго прыемніка, у тым ліку быў Ігор Сергіенка, якога прадстаўлялі ў Маскве. Менавіта мы ж разумеем, што Лукашенка, хоча і не хоча, ён мусіць узгадняць з Масквой усе гэтыя кандыдатуры. Але ж Сергіенка, пагаворваюць, не прайшоў праверку ў плане таго, што аказаўся недастатачна рускамірскім,
что, оказывается, он любит коллекционовать печатки ВКЛовские, Великое княжество Литовское. Тому Москва забраковала. І зараз ми що бачимо? Зараз ми бачимо, що Лукашенко поступово відсовує от цей Вітебський клан, яким нас увесь час полохали, що от якраз яни зойдуть Качанова, Сергієнка, Шорец. А на сьогоднішній момент ми що маємо? Ми маємо те саме. Принаймні, от у розмовах з білорусами в Мінську зараз, от яни лічать, що зараз Лукашенко вирощує Караніка і от якраз нового міністра заміжних справ, для якого так само поговорюють Рижанкова, для якого так само призначення на посаду стало неочіканістю. Некалькі разоў Лукашенко уже допускаў у сваіх прамовах ацэначныя катэгорыі. Ён так это пагаворваў, што вот я прыглядаюся, хто можа быць, хто не можа быць. Вот, маўляў, у некаторых ёсць пэўныя якасці, якія неабходныя для прэзідэнта, але ж вот такога поўнага набору, намякаючы на самого сябе, што ён пакуль што хіба не былі гэтыя размовы адведзеннем вачэй? Это задурыць галаву беларусам, што я самой справе падбіраю, і вы все здольныя, і ён так гаворыць на апошнія гадоў 5-10. Калі б ён не быў калі б ён быў упэўнены, што тыя грошы, якія яны накралі ў беларускага народу, спакойна застаюцца ягонай сям'і, ён бы, па маім разуменні, даўно б ужо адышоў. Але ж паколькі ён вот разумее, што як толькі ён пакіне Беларусь ад ручнога кіравання адыдзе, што магчымыя вот такія ж сюрпрызы, як у Назарбаева з ягоным кланам, таму ён змушаны трымацца. Больш таго, па здароўю, я так разумею, там не ўсё так прыгожа. І плюс да гэтага, глядзіце, ён мітусіцца па свеце рэальна, таму што дактары, якія здольныя падтрымліваць працаздольнасць ягонай тушкі, такога ўзроўню з такім букетам хваробаў, які ў яго ёсць, яны ёсць толькі ў Маскве. А ў Маскве ён разумее, што могуць як вылечыць, а так і да. Таму ён сутаргава шукае ў тым ліку ў арабах. Калі ён лятае ў арабы, туды прылятаюць дактары па заказу. То бок не ўсё там так прыгожа па здароўю. Што ж, мы абмяняліся першымі вельмі цікавымі грунтоўнымі рэплікамі. Давайце паглядзім сюжэт, які падрыхтаваў наш корэспандэнт Віталь Бабін, дзе ён прадставіць тэму дыскусіі сённяшняга двубою. Да вопрос не в Лукашенко сегодня. Я наелся этого хлеба. Я не первый срок президентом. Я уже наелся этого президентства. Я уже наелся президентства вот так. Гадамі наракае на прэзідэнцтва, клянецца, што больш не хоча кіраваць Беларусю, аднак кожны раз зноў ідзе на выбары. Я уже наелся этой президентской доли. И я в этой президентской кампании не потому, что я, уцепившись, держусь за это кресло посиневшими пальцами. Вось і ў драматычным для сябе 2020-м Лукашенко некалькі разоў запэўніваў народ, што гэта ягоны апошні прэзідэнцкі тэрмін, аднак у 2024-м ізноў падмануў беларусаў. Мяркую, што Лукашенко і сам да канца не ведае, які тэрмін можа быць для яго апошнім, бо такая ўжо прырода аўтарытарных рэжымаў, што ва ўсім вось моцныя персаналісцкія аўтакраты, акрамя таго, што абсалютна не здольныя перадаць ні ўладу, ні таксама гарантаваць некую будучыню пасля ўласна смерці гэтага персанальнага аўтакрата. Так ці інакш, калі раней Лукашенко рытарычна пытаўся, хто калі не я, дык цяпер усё часцей кажа, што беларусам варта рыхтавацца да іншага кіраўніка, а ўладу трэба пакінуць маладзейшаму пакаленню. Я не держусь за власть. Я сделаю все для того, чтобы тихо, спокойно передать эту власть новому поколению. Да таго ж за апошнія гады здароўе дыктатара значна пагоршылася, хоць сам ён і кажа, што ворагі не дачакаюцца, цытата, калі прэзідэнт здохне. Усё гэта можа указваць на тое, што выбары 2025 для Лукашэнкі могуць стаць апошнімі, зазначае палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Юрый Дракахруст. Давайте посмотрим на то, что происходит. Магчыма, ёсць нейкія палітычныя чыннікі, нейкія рухі, зрухі в эліце, меркаванні пра тое, што час падыходзіць. Вось. І як бы сукупнасць гэтых чыннікаў, яна падказвае, што, прынамсі, гэта імаверна. Ці стане гэты тэрмін для Лукашэнкі апошнім, залежыць і шмат ад якіх вонкавых чыннікаў. Напрыклад, як скончыцца вайна ва ўкраіне, што ў выніку будзе з хаўруснікам дыктатара Владзімірам Пуціным, ды ці захоча ў выніку Крэмля паставіць свайго гаўляйтара замест Лукашэнкі.
таксама можа Крэмль і хацеў бы мець на сабе больш кіраваную фігуру, якая будзе значна больш ад Крэмля залежыць, але не так-то просто знайсці канкрэтныя інструменты, а як жа Крэмлю гэтую фігуру паставіць. Тым часам няма пакуль прыкметаў і таго, што сам Лукашенко рыхтуе сабе пераемніка, проста пайсці, не пакінуўшы пасля сябе кагосьці, хто будзе цвёрдаю рукою кіраваць Беларусю, аўтарытарныя кіраўнікі не могуць, гэта пацвярджае вопыт шмат якіх дыктатураў. Таму на пытанне, ці пастанавіў Лукашенко больш не балатавацца на наступных выбарах, могуць адказаць пэўныя індыкатары. Напрыклад, Дмітрий Круты стане рэзка нашмат больш з'яўляцца на телеэкранах БТ, с какими-то как бы концептуальными промовами пачне выступать. Вот его будзе больш ужо нават параўнальна з Лукашенко. Аднак і тут няма пэўнасці, Лукашенко можа ледь не кожны месяц паўтараць, што наеўся гэтай улады, а ў самы апошні момант заявіць з непрыхаваным какетствам: Да, Оля, пойду. Ну што ж, гэта, напэўна, непазбежна, што мы ў такой дыскусіі ўвесь час будзем спасылацца на вот так званы суб'ектыўны фактор, менавіта спецыфіку, як это мягка сказаць, характару Александра Лукашэнкі, тое, што ён хворы на ўладу, его прага да ўлады, безумоўна, вельмі моцная, але ўсё-такі прага, ну, скажем, да жыцця, напэўна, мацней. І я хачу, каб мы больш гаварылі, можа быць, не пра ягоны характар, а пра тыя абставіны, якія могуць вымусіць яго. Все-таки ён, ну, не такі чалавек, калі складзецца такая сітуацыя, калі немагчыма будзе не прыняць такое рашэнне, што ён яго не прыме. Ці нават вы, Павел Вусоў, з гэтым не згадзіцеся? Ён вельмі часта прыгадваў Альенда, які там памёр у руках трымаючы аўтамат. Давайте нагадаем гледачам, хто так, это. гэта быў кіраўнік прэзідэнт Чылі перад пераваротам 1975 году. 72, так. Які бараніў палац прэзідэнцкі падчас вайсковага перавароту, арганізаваным Піначэтам, і загінуў. Ці яго застрэлілі, там ужо шмат розных спекуляцый. Для Лукашенка улада панад жыццё. Для любога дыктатара такога кшталту, які праіснаваў, які стварыў гэтую сістэму, ён фактычна ўласнымі рукамі душыў тых людзей, якія супрацьстаялі яму ў косках, так, і будаваў гэтую сістэму на крыві. І страта ўлады для яго гэта фактычна фізічная смерць. Больш таго, гэта адзінае, што гарантуе бяспеку ягонай сям'і. Не будзе магчымасці схавацца ягоным сынам, ягонай такой вялікай сям'і недзе па-за межамі Беларусі, не ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Ну, скажуць, все створаць умовы і праціўнікі і номенклатуры, леці туды, жыві там спакойна. Не, гэта ўсё ілюзорна, гэта ўсё вельмі хістка, і даволі шмат прыкладаў таго, калі сем'і тых дыктатараў, якія там уцякалі, з'язджалі, вельмі кепска скончвалі. Напрыклад, сын Дювале, дыктатара Гаіці, з'ехаў у Парыж і там пры невядомых абставінах загінуў. Адзін з афрыканскіх дыктатараў не кепска жыл якраз, по-моему, Саудаўскай Аравіі, і там дажыў сваё жыццё. Ён там памёр, это хіба з Уганды. Іді Амін. Да, Іді Амін. Але Беларусь гэта зусім іншы фактар, і Лукашенко зусім іншы фактар. З таго, што я бачу, з таго, што я вывучаў, аналізаваў, для яго сэнс існавання пры ўладзе і сэнс існавання ўвогуле фізычнага — гэта перадаць уладу ці захаваць уладу ў межах сваёй сям'і. Гэта асноўны сцэнар для яго. Тая асоба, якой ён імкнецца гэту уладу перадаць, гэта ягоны малодшы сын Мікалай. Ён робіць усё, каб проста вырасціць другога самога сябе і перадаць, але лепшую форму, перадаць яму стабільную сітуацыю, стабільны рэжым, і дзеля гэтага ўсё робіць. Ён робіць усё магчымае, каб надаць жыццёвую энергію гэтай сістэме, якая была сур'ёзна падрывана. Колькі нагадаем нашым гледачам зараз Мікалаю гадоў? Колькі 18, так хіба будзе. Як вы это сёння гэта азначае, што для яго мэта праіснаваць як мінімум яшчэ 10 год пры ўладзе. Для Лукашенка. Потым будзе, скажем, сцэнар такі, што Мікалай станець там
кіраўніком прэзідыума усебеларускага народнага сходу. Усебеларускі народны сход можа выдвинуць яго ў якасці прэзідэнта і гэтак далей. Але як мінімум 10 год Лукашенко мусіць... То есть все размовы, что Беларусь европейская краіна, что это у нас немагчыма, все это У нас кидается. немагчыма, вайна была немагчыма ва ўкраіне. Пра што мы кажам? Усё магчыма. Всё Зараз магчыма, сітуацыя такая, што магчыма абсалютна ўсё. І выключаць, ну, і проста логіка ўсіх падзей, логіка існавання Лукашенка, ягоныя дзеянні, ўсё можна спакойна Мне патлумачыць. просто трошки, не то что крыўдна, а вам самому не крыўдна, что вся политология, вы, ну, скажем, политолог со ступенью, сводится до того, до вывучэння характера Лукашенки. Не зусім, бо якраз таки паліталогія прадказвала і 20-й год, якім і чым ён скончыцца. Я, як палітолог, прадказваў тое, што 20-й год скончыцца пабудаваннем таталітарнай сістэмы ў Беларусі. Ніхто не хацеў слухаць. Я папярэджваў, што будуць чысткі, рэпрэсіі, масавыя рэпрэсіі, людзей будуць забіваць. Усе казалі, ну, ты не з гэтай планеты. Вось чаму вучыць паліталогія, толькі што людзі не хочуць слухаць, яны хочуць слухаць і верыць у лепшае. Давайте часам лепшага не бывае. Сергею Бульба, які уже в першых своих репликах сказал, что все-таки Лукашенко рыхтуе кагосьці з номенклатуры, вы называли Сергеенко, але казалі і про Качанову, і про Крутога, але ну вот неяк все гэты размовы шлі гадамі, а потым все закрывалася і зноў заставаўся Лукашенко. Чаму вы думаеце, што і зараз не будзе тое самае? Ён кагосьці рыхтуе, а потым перадумвае, і гэтага, каго ён рыхтуе, задвигаюць назад, і он застаецца на нейкай пасадзе, такой шэрай, як Качанова, і больш нідзе ўжо не светіцца. Слухайте, а увогуле субъектность Лукашенко вас это самое не примушает задуматься, наколькі он субъектный? Давайте задумаемся. Давайте задумаемся. Вот глядзіце, я неяк супаставіў Лукашенко прагне, скажем, прысягнуць непасрэдна мінаючы маскоўскага пасярэдніка, прысягнуць пекінскаму сюзерэну, да. Ён робіць для этого все намаганні. 9 вялікіх дэлегацый у мінулым годзе кітайскіх на Беларусі, сумесныя навучанні вайсковыя, да. Тут это самае абяцана быццам бы візіт Лукашэнкі ў Кітай, менавіта перад выбарамі, што магло б сведчыць пра тое, што менавіта Кітай таксама ідзе насустрач. Ну, все-таки на Але гэты ж- момант ён не адбыўся. Як... Да, ён не адбыўся, і ён падобны, што не адбудзецца, да, паколькі маўчанне. Я да чаго, што Лукашэнку Кітай паставіў задачу, каб транзіт кітайскага груза на Еўропу, на еўразвяз быў забяспечаны, каб это самае Лукашенко замірыўся ўсё ж такі з Польшчай, наладзіў добрыя стасункі. А вот тут вот пачынаецца цікавая рэч. Глядзіце, вот Лукашенко прыязджае, атрымаўшы это хатняе задание Сі Цзіньпіня. МЗС, які работае на Лукашенку, это падобна так. А МЗС бярэцца як бы за вырашэнне этой задачы. Што ў гэты час робіць Міністэрства ўнутраных спраў? А Міністэрства ўнутраных спраў робіць усё, каб, крый Божа, не адбылося замірэнне якраз і паразуменне з Польшчай. Яно пачынае граміць гэтыя польскія могілкі. Яно пачынае граміць курсы польскай мовы. То бок робіць усё для таго, каб от паразуменне не адбылося. Лукашенко не может сказать своему недавно, министерству не робите это. З месяц таму уцёк кіраўнік грузінскага спецназа з Тбілісі, калі ў іх былі пратэсты. І ён вот шчыра прызнаецца, кажа, ведаеце, наш МУС кіруецца даўно з Масквы. Так вот у нас сярод міліцыянераў ужо гадоў 15 я чую пра тое, што кіраўніцтва, міністр, ягоныя намеснікі і нават кіраўнікі абласныя і іхнія намеснікі усе прызначаюцца толькі са згоды Масквы. Так вот я хочу сказаць пра тое, што Лукашенко ўжо не дужа там чым кіруе. Вот у чым пытанне. Ён дастаткова намінальны. Ён даст это самае часам супраціўляецца, часам, дзе можна нешта супрацьпаставіць, ён спрабуе довады для Пуціна падбіраць, ці нават лезе. Вот я так разумею, што якраз палёт расійскіх ракет, якія неслі смерць ва Ўкраіну, на маё разуменне толькі Сі Цзіньпінь спыніў, а не Лукашенко. Таму што 720 ракет украінцы налічылі, з беларускага боку прыляцела, то бок Лукашенко не мог нічога сказаць. Разумеете? Тому вот эта вот несубъектность, глядите, ну я вот скористаю, можно вот вашу передачу, эту самую аудиторию, литерально днями секретарь Совбезу Вольфович, як бы так, ну сказал, что посполитое рушение, там и остатние боевики рыхтуют заход, провокацию, рыхтуют там захоп, кавалка территории. Ну, слухайте, ну, па-перш за ўсё, мы, пан генерал, мы зойдзем тады, калі палічым патрэбнымі, тады, калі вы нас не будете чакаць, а не по вашему загаду раз. По-другое, паколькі мы ўсё ж таки разумеем, што ў нас Беларусь адна на ўсіх, то бок вы называеце нас беглымі, мы вас называем
арганізаваная злачынная групіроўка, але ж мы маем роўныя правы на одну і тую ж Беларусь, разумееце? І вот это трэба разумець. І таму мы, вот это імя паспалітага рушэння, мы запрашаем, напрыклад, генерала Вальфовича паўдзельнічаць у тэледэбатах, не ведаю, падабраць нейкую пляцоўку, дзе мы зможам абмеркаваць будучыню менавіта Беларусі. Таму што, паўтаруся, мы маем на Беларусь роўна такія правы, як яны. Тут два пытання. Па закону беларускаму ім забаронена, адразу, калі в нейкіх незалежных СМІ, гэта экстрэмісцкай арганізацыі, гэта нельга. А другое, мне цікава, больш грунтоўнае пытанне. Па-вашаму, Вальфович, ён патрыёт Беларусь? Ну, я паглядзеў ягоную біяграфію, канешне, выклікае сумненне. Але ж з другого боку, я вам скажу так, што колькі месяцаў таму ягоны сынок быў прызначаны ўжо выконваючым абавязкі кіраўніка 120-й брыгады. Вот это якраз ва ўручы стаіць, якая прымала актыўны удзел у разгоне беларусаў у 20-м годзе. То бок, разумееце, я да чаго? Я да таго, што у Беларусі даўно ўсе сілавікі, кожны абзаводзіцца сваёй нейкай арміяй прыватнай вайсковай кампаніі для таго, калі пачнецца перадзел. Тут і Карпенкова узгадваем, тут узгадваецца это самае брат Церцеля, тут узгадваецца і Асам, які даўно это самае прыбіты Віцем Лукашэнкам. То бок кожны чакае, што у Беларусі пачнецца перадзел, і кожны з іх рыхтуе для сябе нейкую сілавую структуру. Давайте паслухаем яшчэ адно меркаванне нашых палітыкаў. Лукашенко можа з уласнай волі адысці ад улады толькі ў самым крайнім выпадку. Так мяркуе Павел Латушка, былы міністр культуры Беларусі, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення. Лукашенко абяцаў Пуціну пайсці на транзіт. Таму і з'явілася фактычна трэцяя палата парламента, калі можна так параўнаць, так званы усебеларускі народны сход, дзе ён займае таксама пасаду старшыні. Але Лукашенко не зробіць гэтага, таму што ў сваім жыцці ён любіць перадусім уладу і адмовіцца ад яе ён не ў стане. З другого боку, такі сцэнар тэарэтычна магчымы, калі стан здароўя не дазволіць Лукашэнку працягваць выконваць функцыі на узурпаванай пасадзе прэзідэнта. Вось у гэтай сітуацыі ён можа застацца на пасадзе старшыні свайго усебеларускага народнага сходу, а перадаць пасаду прэзідэнта краун-прынцу Колю Лукашэнкі. Але гэта можа адбыцца толькі пры ўмове, калі дыктатар будзе мець сапраўды вельмі дрэнны стан здароўя. Нагадаю, сёння ў двубоі пра апошні тэрмін Лукашэнкі спрачаюцца Павел Усаў і Сергей Бульба. І цікава, як гаспадар Латушка трошкі фактычна в пэўным сэнсе, як вы гаварыў пра Колю. Да, пра Колю Лукашэнку, той же самы сцэнар, але мне вельмі спадабалася та тэма, якую зняў Сергей Бульба в нашай сённяшняй дыскусіі пра аб'ектнасць, так, Лукашэнкі, наколькі суб'ектнасць, наколькі ён суб'ект альбо аб'ект, да, наколькі ён самастойны. І мне цікава, вот, ці няма тут нейкага парадокса. Вы самі весь час, я думаю, в сваіх артыкулах пішаце пра залежнасць Лукашэнкі ад Масквы, і вось ты самыя знешнія абставіны. Калі Масква яму загадае сыходзіць, ён па-ранейшаму будзе трымацца да апошняга, адбівацца ад Масквы аўтаматам, ці як? Калі Масква загадае, тут, я думаю, што Лукашенко мала што можа зрабіць. О, вот варыянт. Гэта трэба разумець, гэтага ніхто не выключаў і ніколі не выключаў. Але паглядзіце, напрыклад, тую ж самую Чачню, дзе Кадыров з'яўляецца са сваім кланам, са сваёй сям'ёй, гарантам стабільнасці, які даглядае ввогуле Каўказ і сваіх сыноў, там ад 18 год ужо пазрабіў генераламі і гэтак далей. І Крэмль нічога пакуль што не можа і не хоча Кадырову сказаць. Нават былі войны, калі Wildberry, так, там вакол гэтай карпорацыі ўзніклі, дзе Кадыров фактычна Керімову агалосіў кроўную вайну, а гэта бліжэйшы там адзін з буйных алігархаў. То бок суб'ектнасцю, а ёсць і пэўныя інтарэсы, таксама такія ж самыя працэсы ідуць у Расіі. Бліжэйшыя паплечнікі Пуціна цягнуць у палітыку сваіх сыноў. Радкоў, Патрушаў, яны займаюць даволі высокія пасады у міністэрства, ва ўрадзе Расіі. То бок там ужо сфарміравалася вось гэтая элітарная эліта, якая намагаецца захаваць
уладу ў сваіх руках. Я думаю, што, канешне, з аднаго боку Расія б хацела прыватызаваць цалкам Беларусь, але з іншага боку, пакуль яна знаходзіцца ў цяжкім стане. Вайна ва ўкраіне, пэўныя непрадказальныя працэсы ў самой Расіі, ціск з захаду і невядома чым скончыцца вось гэтыя падыходы і заявы Трампа, чапаць Беларусь яны не будуць, бо гэта стварыць зону непэўнасці. У любым выпадку уся сістэма... Беларусі Лукашенко маецца на ўвазе. Так, Менскі рэжым, таму яны дазволілі Лукашенко пайсці на гэты тэрмін. Я тут абсалютна згодны з тым, што якраз, калі вы памятаеце гэтую канстытуцыйную рэформу, якую яны запусцілі, гэта было, думаю, што звязанае з сочынскімі дамоўленасцямі, пэўны транзіт, на які яны змушалі Лукашенка і шантажавалі яго, і гэтага не выключае. У нас даставернай 100% інфармацыі няма, але тое, як ён пачаў сябе паводзіць пасля сустрэчы з Пуціным, відавочна, што ціск і пэўныя сцэнар транзіту. Вайна ўсё змяніла, ён стаў патрэбны. Вайна была... Лепш стабільнасць? Абсалютна. Лепш стабільнасць, чым тым больш, што стаўленне да Расіі нават унутры беларускага грамадства вельмі адмоўнае. Не скажу ў адсотках, але адмоўнае. Таму гэта Лукашенко пэўны гарант расійскіх інтарэсаў у Беларусі. Ён выконвае ўсё, што ад яго патрабуюць, таму Расія пакуль не збіраецца нешта змяняць. Але гэта небяспечна на перспектыву. Калі нейкі транзіт там, пры кепскім здароўі, некепскім здароўі адбудзецца ў Беларусі ва ўмовах страты абсалютнай суб'ектнасці, ва ўмовах унутранага і знешняга кантролю ў Беларусі, то чакаць лепшага ад гэтага транзіту няма чаго. Таксама варыянт, Сергей, вы таксама в сваіх іншых выступах менавіта канцэнтруецеся на ролі сілавікоў, якая, на вашу думку, Беларусі расце, і толькі што вы таксама нам это казалі. І вось тут таксама мне хацелось бы з гэтай дылемай разабрацца, наколькі яны самастойныя. Ці, як вы сказалі, многія сілавікі адчуваюць нейкую адданасць Маскве, хаця б таму, што яна таксама прымала ўдзел у іх прызначэнні, давала нейкую згоду, агульнавядомы факт. Ці яны ўсё-такі хочуць гуляць сваю гульню, і ім, конечно, не вельмі прыемна адчуваць сябе нейкімі васаламі Масквы. Слухайте, а хто у нас ёсць такая асоба, якая, ну, з аднога боку Карпенкоў, як быццам бы мае вялікія амбіцыі. Але ж з другого боку, ці мае такія здольнасці. Ну, да. Ну, от ён наствараў этих атрадаў. Атрады выклікаюць як бы сумнення хаця б тым, што, глядзіце, ідэалогія падраздзялення, яны ствараюцца на падставе войнаў спецназу былых Міністэрства ўнутраных спраў, унутраных войск. А ідэалогія падраздзялення, яны чыстыя штурмавікі. Для чаго іх гадуюць? Што яны будуць штурмаваць? Вот это пытанне, да? Слухайте, ну они гадаваліся все гады, это маецца на ўвазе, ну, напэўна, у любой дзяржаве спецназ павінен быць такой, для этого рыхтавацца. Міліцэйскі спецназ рыхтуецца якраз для вырашэння унутраных задач. Вот тым Міністэрства абароны адрозніваецца, што Міністэрства абароны прыкрывае вонкавую мяжу, а Міністэрства ўнутраных спраў вырашае задачу унутраную. Якая унутраная задача вырашаюць штурмавікі? Ну, відавочна, з апазіцыяй змагацца, з патэнцыйнымі пратэстамі. Ага, то бок усё ж такі, да, яны разумеюць, што нехта прыйдзе заявіць свае правы, да? Ну, пры такім раскладзе я згодны. Роля сілавікоў, глядзіце, роля сілавікоў значна вырасла ў 2020 годзе. Бо фактычна трэба разумець, што ў 2020 годзе нават перамог не Лукашенка, а менавіта здрада сілавікоў прысягі свайму народу. От яны, прысягнуўшы народу, яны пайшлі за ўзурпатарам, які незаконна захапіў уладу. Вот, разумееце, это момант ключавы, калі яны зрабілі свой выбар. Пытанне, нават у тое, што я камунікую там са сваімі аднакурснікамі, ці яшчэ з кімсьці, са сваімі былымі афіцэрамі. Яны все палкоўнікі ўжо? Так, зараз ён палкоўнікаў, это як інфляцыя, усім раздаюць. Пры Савецкім Саюзе нават карэлявалася колькасць палкоў, колькасць палкоўнікаў, стараліся як бы прытрымлівацца. А у нас зараз уже, па-моему, генералаў ўжо там цэлая армія. Фактычна, калі дазволіце уключыцца, абсалютна прыгадвае сцэнар з Піначэтам, калі Альенда надаў войску і Піначэт, па сутнасці, надзвычайнае паўнамоцніцтва, калі крызіс пачаўся, ён пачаў рэалізоўваць праграму там сацыялістычнага развіцця. Адбіраць землю, нацыяналізировать бізнес. Пачаліся пратэсты, і сілавікі гулялі важную ролю ў падаўленні, ўтрыманні ўлады. Потым, канешне,
яны пераключыліся зусім на іншае, з дазволу станам Злучаных Штатаў Амерыкі яны арганізавалі перавароты. Тут якраз такі вельмі моцная небяспека, бо сілавікі, як Сілавікі Москва даць каманду, на Москву, і я думаю, што гэта адзін з механізмаў кантроля. То куды ні кінь, любы варыянт не вельмі добры. Давайте паслухаем больш-менш аптымістычны варыянт, які в нашай праграме прадставіць рэдактарка порталу «План Б» Ольга Лойка. Она лічыць, што Лукашенко можа пачаць транзіт улады, і гэту думку яна выказала недавно в эфире программы «Студия Белсат». Да, я уверена, что транзит он готовить будет, как минимум потому, что управляемый транзит лучше неуправляемого транзита. Мы понимаем, что существующая в Беларуси система позволяет избираться сколько угодно долго, в любом состоянии, даже будучи в реанимации на ИВЛ, можно быть избранным президентом. Да? Это несложно, но это угроза стабильности семьи, стабильности финансовой будущего граждан Лукашенко, которых много своих интересов. Я уверена, что транзит будет. История с Качановой была такая пробным шаром, эмоциональным, и я уверена, что его личной креатурой. Ему не дадут выбрать такую кандидатуру. Я думаю, что ему подскажут гораздо более сильных игроков, неприятных ему лично, но достаточно... Кто такие яны, якія будут ему подсказывать и подсовывать кандидатуру? Кто это и такие семья люди? И семья в том числе, потому что мы понимаем, что человек внезапно смертен. Чем он старше, тем это вероятнее, но все равно это будет сюрпризом. И можно потерять все в таких условиях. А вось такое меркаванне Ольгі Лойкі, якое не гучала ў нашым эфіры. Я яшчэ скажу, абапіралась таксама на нейкі эканамічны чыннік, эканамічны аргумент, што Лукашенко разумее, і пра гэта шмат кажа першыя дні Новага года, што набліжаюцца эканамічныя праблемы, і яны могуць пагаршацца все бліжэйшыя гады, што яму было выгадна как бы скінуць іх на наступніка. Але давайте зараз перайдзем да традыцыйнага жанру нашага двубоя, калі удзельнікі сённяшняй дыскусіі зададуць адзін аднаму пытанне. Калі ласка, Сергей, што вы хочаце спытаць Павла Усова? Хочу запытаць, якія крокі, што трэба зрабіць вот нам, усёй дыяспары. А ў Беларусі будуць рэальна адкрывацца вокны магчымасцяў, кароткія, вельмі кароткія, літаральна 2-3 дні для змены ўлады. Што нам усім трэба зараз падрыхтаваць, каб мы зноўку не празяпілі это ўсё? Ну, это хіба пытанне, на якое немагчыма адказаць, прычыны таго, што мы ўсе разам нічога зрабіць не можам. У нас быў патэнцыял пасля 20-го году, які мы страцілі, і фактычна апазіцыя знаходзіцца ў жудасным крызісе. Нават калі б здарылася зараз нейкія сур'ёзныя перамены ў Беларусі, смерць Лукашенка, пэўная дэстабілізацыя, няма ніякіх рэсурсаў, магчымасці перахапіць ініцыятыву ў Беларусі. Няма ўплываў, няма структур, няма механізмаў. Што можна зрабіць? Так, трэба рыхтавацца, хаця б ствараць уплывовыя структуры, гэта ў ідэале. Па-за межамі Беларусі, у тым ліку і я прадугледжваю пэўны сілавы ціск, без сілавога ціска на тыя групы, якія ўжо створаны атачэннем Лукашенка, змяніць сітуацыю і перахапіць уладу будзе немагчыма. То бок такі комплекс мер палітычна-вайсковых неабходна рэалізаваць, каб не страціць магчымасці, калі яна з'явіцца. Але, па-першае, яна не з'явіцца ў бліжэйшы час, а па-другое, на сённяшні дзень я не бачу рэальна таго, што апазіцыя здольна нешта сэнсоўнае на сённяшні дзень пабудаваць. На жаль, такая сітуацыя. Што ж, Павел, сваім стылі задайце пытанне Сергею. Як вы бачыце транзіт у Беларусі, пераход да дэмакратыі ў Беларусі, калі вось ужо зараз, як вы сказалі, ствараюцца даволі моцныя сілавыя групы, якія хутчэй прыгадваюць феадалаў, якія будуць імкнуцца перахапіць і кантраляваць сітуацыю ў момант, калі будуць у Беларусі адбывацца нейкія перамены. Ну, я аптымістычней. Я лічу, што ў нас першыя вокны магчымасцяў нават будуць адкрывацца ў гэтым годзе. Па-другое, яны зноўку такі я звязваю з тым, што тушка ўсё ж такі прыляжа на бачок, раз, это першае вакно магчымасцяў будзе. Другое, глядзіце, нават калі ўладу ў такім выпадку возьме на сябе нейкая ваенная хунта з умоўным Карпенковым, неістотна з кім.
разумееце, чым менш папулярны персанаж кіруе краінай, тым трэба больш падымаць градус гвалту. Тым лепш для нас, да? Тым больш градус гвалту, і я спадзяюся, што ўсё ж такі беларускі народ не вытрывае, і тады вот гэты кацёл зноўку ўзарвецца. А вот тут уже, разумееце, ёсць такая хорошая пагаворка, што рэвалюцыйная партыя это не тая рыхтуе рэвалюцыю, а якая гатовая да рэвалюцыі. То бок я б на сённяшні дзень, шчыра кажучы, для вот беларускай дыяспоры паклапаціўся пра стварэнне закона аб мабілізацыі, дзе б усе, ну я б, канешне, у ідэале марыў нават тыбетцы праводзяць у сябе выбары, даруйце, выбіраюць урад у экзілі, да. Што мы горшыя за тыбетцаў, да? То бок нам трэба наладзіць нармальныя выбары, нам трэба нармальны ўрад, і нам трэба закон аб мабілізацыі. 6800 прагаласавала за выборы в Координацыйную раду, нагадаю. Не блытайце, я таксама адмовіўся ўдзельнічаць у гэтым спектаклі, таму што разумеў, што это ўсё, ну так, Вы лічыце, в сапраўдных, сур'ёзных нейкіх выбарах больш прыме ўдзел, да? Да. Калі яны будуць разумець, па-перш за ўсё, калі наладзіць празрыстасць, калі будзе зразумела, як што, глядзіце, вот феноменальна вот это НЖО Ціхановская, яно ж умудряецца як бы так спажываць агромныя грошы, як вот на мяне. Я кажу, вот за 170 мільёнаў я б вам зрабіў ужо 3 рэвалюцыі, прычым 2 з міжнароднымі гуляннямі. Ну. І калі вот будзе празрыстасць, то я думаю, разуменне, дзе, як, што размяркоўваецца, куды што ідзе, то значна болей народы прыме ўдзел, і па-другое, разумееце, калі яны самі выберуць, то яны самі будуць паважаць свой выбор. Якую не возьми тему, все равно у меня такие удельники дубоя, что як не крути, все равно они перейдут до Тихановской. Але сегодня у нас інша тема. Я не супер как раз, коли это мае дачыненне. У нас трэба наступную тему, колькі тэрмінаў праіснуе Ціхановская. Які сэнс у этом для беларускага народу, да. Добра, і у нас застаецца каля 3 хвілін. Мне здаецца, можна нашим удзельнікам падыходзіць да нейкага падсумавання. Столькі было закранута, але, в прынцыпе, мы круціліся вакол асноўнай гэтай тэмы. Я думаю, вы можете зараз падсумаваць, яшчэ раз пацвердзіць сваю пазіцыю, альбо, можа быць, сказаць, у чым вам было цікава пачуць голас апанента. Калі ласка, Павел Усов. Давайте пачнем з таго, што, па-першае, Лукашенко, канешне ж, да апошняга застанецца пры ўладзе і будзе імкнуцца вынішчыць усе пагрозы унутраныя. Па-другое, безумоўна, ён, ягонае атачэнне рыхтуецца да розных сцэнароў, прапрацоўваюць розныя сцэнары захаванню ўлады ў выпадку, калі нешта здарыцца з Лукашенко, ён сам разумее, што гэта можа адбыцца ў любы момант, таму я думаю, што некалькі сцэнароў прапрацавана. Трэці момант, вельмі небяспечны для Беларусі, гэта дамінацыя Расіі у палітычным аспекце, у стратэгічным і вайсковым, і што менавіта яна будзе раскладаць карты ў выпадку, калі, напрыклад, вайна скончыцца нейкім перамір'ем і Расія застанецца як сверхдзяржава, прынамсі ў рэгіянальным кантэксце, і для яе захавання Беларусі у межах сваёй прасторы будзе галоўным прыярытэтам. Ну і апошняе, гэта праблема дэмакратычнай супольнасці, якая не вырашаецца на сённяшні момант, няма стратэгіі вырашэння, ёсць пэўная расчараванасць і страта даверу да тых структур і палітыкаў. Вось перафарматаванне апазіцыі, стварэнне такіх важных сістэмных грунтоўных структур, яна неабходна. Дзякуй, Павел. Сергей Бульба, ваша хвілінка. Я вам, давайте лепш агучу, ёсць такая цікавая версія. Глядзіце, вот калі мы прыглядзімся да тых, каго выпусцілі зараз на выбары, і разумеючы, што Масква зацікаўленая эту гульню сапсаваць, каб Лукашенко быў больш згаворлівы, то мы тут прызгадываем з вами, што ўсё ж такі партыя Гайдукевіча – это клон ЛДПР расійскай, да? З тымі ж самымі баевікамі, этымі браткамі, з тымі ж лабіраваннем бізнесу, то бок, ну, вот чыстая схема. Я і 10 гадоў, это сама вот хлопцы мае, это самыя сябры-аналітыкі дапускалі, што якраз Масква вырошчвае якраз Гайдукевіч. І разумееце, у Мінску я здзівіўся, усур'ёз абмяркоўвалі, што типа, а вот раптам на выбарах Масква падкупіць эту эліту, і тыя накідаюць за Гайдукевіча багата-багата бюлетэнчыкаў.
Я здзівіўся, я кажу, слухайте, так Лукашенко ж все роўна не лічыць твою колькасць бюлетеняў, ён усё роўна скажа, што за яго болей у 2 разы. І на жывы эфір заканчивайте думку. Да, заканчиваю думку. Так вот, глядзіце, зараз, бліжэйшым часам, 3 кандыдаты здымуць свае кандыдатуры на карысць Лукашэнкі. Застанецца толькі адна, Канапацкая, якой будзе дазволена гуляць ролю афіцыйнай апазіцыі. Окей, хорошее завершение, парадоксальное завершение нашей не менш парадоксальной дискуссии. Гэта был двубой, у якім, спадзяюся, мы трошки наблизились до истины и разумения ситуации. Чья позиция вам падалася больш пераканаўшай і цікавай? Пишите про гэта на YouTube, глядите там нашу программу в любой час и ставьте лайки, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Передачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайтеся з Белсатом.